Вітаем, Сергей, і разам з вами новую культурную ініцыятыву. Заўжды марыла паўдзельнічаць у спеўным сходзе, але калі даведалася пра ідэю зрабіць гэта онлайн, засаромілася. Насамрэч, ці не спужала патэнцыяльных выканаўцаў тое, што іх вакальныя недасканаласці пачуе ўвесь свет. У нас ёсць такі прызыў спяваць можа кожны, таму незалежна, які ў цябе ўзрост, незалежна, які ў цябе дадзеныя, можна спяваць. А зараз важна спяваць, калі мы все разам, калі хто сидзіць у кватэрах ці як на карантыне, само гучанне, сам спеў нам дапаможа всім быць разам і загучаць. Таму ініцыятыва спяваць разам, спяваць годна, яна менавіта для таго, каб мы все разам адчулі такі агульны дух, агульную прыгажосць нашай песні. Напрыклад, там уже дасылаюць людзі свае варыянты рэпетыцыі, это выглядае сапраўды вельмі цікава. Хто на чым? Хто на кухне грае на розных рондалях, там на сковородах, там на нейкіх кубачках, хтосьці спявае і з дзеткамі на пагрымушках іграе. Тут у каго наколькі хопіць фантазію. Але ж гэткая авантура, мне падалося, патрабуе рэпетыцый. Так, але мы заклікаем всіх, хто смелый, хто спявае, таму мы заўсёды призываем тых людзей далучыцца, якія не баяцца гэтага, не баяцца рабіць гэта у дадзеным выпадку на экран. Практыка показывае, што все люди по-рознаму рэагуюць, і в прынцыпе, калі нават заспяваць адзін куплетик ці толькі два словы, гэта таксама удзел у праекце. Дарэчы, ці шмат патэнцыяльных спевакоў адгукнулася і ці пажадалі далучыцца прафесіяналы? У праекце удзельнічаюць все жадаючыя, таму далучаюцца і прафесійныя спевакі, далучаюцца і музыкі з замежжа, напрыклад, адгукнуліся і з Нью-Йорку беларусы, з Чэхіі, з Польшы, і все удзельнічаюць. Гэта не толькі спевакі, але і музыкі. І мы разам тым самым паказваем, што беларусы, мы все разам. Я ведаю, што вы пакінулі выбар песні непасрэдна самім удзельнікам. Так, мы рабілі праз інтэрнэт апытанку і, в прынцыпе, збіралі галасы, за якую песню людзі хочуць прагаласаваць. І сыходзячы з гэтага мы адбіраем уже рэпертуар, які будзе складацца з народных песен, а таксама з вядомых беларускіх папулярных песен, будуць і романсы, будуць і абрядовыя песні. Вельмі хочется штосьці праспяваць бліжэй да купальня. У нас купальня такое багата, калі вадзілі карагоды, і будуць і такія песні. Калі мы будзем сваімі спевамі карагоды вадзіць, будзем все разам з такім адчуваннем. Сергей, а наколькі беларусы аказаліся дасведчанымі ў народных спевах? Мы будем спеваць не толькі народныя песні, а да народных, напрыклад, далучацца і фальклорныя калектывы нашы. Я буду звяртацца і да калектыва «Варган» з Полацку, ёсць і ў Мінску цікавыя калектывы «Астроўна», «Гуда», «Гурт Рада». І яны з радасцю паспяваюць і далучацца. А все астатнія таксама, то есть яны будуць задаваць такі тон, асноўны песні, а людзі будуць слухаць і тэксты бачыць і спяваць разам. То есть трэба нейкі такі моцны тонус, моцны такі ядро, з якой будзе складацца з выканаўцаў такіх уже дасведчаных, і пад іх будуць все далучацца, кожныя, все жадаючыя будуць разам спяваць. А ці прад'яўляліся да песень пэўныя патрабаванні? Мы людзям прапаноўваем эксперыменты, мы людзям прапаноўваем спрабаваць спяваць усёй сям'ёй. Калі у вас, напрыклад, дзеткі спяваюць, таксама далучайце, таксама будзем спяваць з дзеткамі. І, в прынцыпе, самыя смелыя дзеткі, сапраўды. Бацькі часам саромяцца, можна мы не будзем, вось нашы дзеткі паспяваюць. Ну, канешне, давайте. А ўсё ж такі, вось як выглядае спеўны онлайн-флэшмоб? Колькі чалавек у складзе імправізаванага хору? Колькі песен плануецца праспяваць? Пакуль мы выбралі 5 песен, і, в прынцыпе, ўжо всі, хто да нас звярнуўся, мы рассылаем правіла гульні, потому что все равно в песні павінен быць ритм, інакш мы все рассыпемся. Мы спрабуем падрыхтаваць людзей, загадзя выкласці песню, выкласці тэксты, і каб паслухалі, каб пабачылі, каб і паслухалі. Творчасць вельмі вітаецца, калі людзі не толькі заспяваюць, але на чымсьці падыграюць,
гэта вельмі добра будзе. Нават не на музычных інструментах. У нас ёсць 5 песен, але у нас ёсць наперадзе яшчэ цікавыя эксперыменты. Мы хочам паспяваць і на ідышы, мы хочам паспяваць і іншыя песні, можа быць, песні народаў свету. Вельмі шмат планаў, я думаю, на лета хопіць. Сергей, дзякую за размову і заспяваем.